Вітаем вас на малітоўным перапынку за 30 лістапада. У 25-ю нядзелю пасля Троіцы мы чытаем Евангелле паводле Лукі, раздзел 10, вершы з 25 па 37. А разважаць над Божым словам нам дапаможа айцец Ян Майсейчык. І вось нейкі законнік устаў, спакушаючы яго і кажучы: «Настаўнік, што мне рабіць, каб успадкаеміць жыццё вечнае?» Ён жа сказаў яму: «У законе што напісана? Як чытаеш?» Ён жа, адказваючы, сказаў: «Любі Господа Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсёю моцаю тваёю, і ўсім разуменнем тваім, і бліжняга твайго, як самога сябе». Ісус сказаў яму: «Слушна ты адказаў, а рабі гэтак і будзеш жыць». Але ён, хочучы апраўдацца, сказаў Ісусу: «А хто мой бліжні?» На гэтае сказаў Ісус: «Нейкі чалавек зыходзіў з Іерусаліму ў Ерыхон і натрапіў на разбойнікаў, якія знялі з яго вопратку, збілі яго і пайшлі, пакінуўшы яго ледзь жывога. Здарылася, што нейкі святар зыходзіў гэтаю дарогаю і, убачыўшы яго, прамінуў яго. Таксама і лявіт, апынуўшыся на тым месцы, падышоўшы і, убачыўшы, прамінуў яго. А самаранін нейкі, ідучы, падышоў да яго і, убачыўшы яго, злітаваўся. І, падышоўшы, перавязаў яму раны, паліўшы алеем і віном, і, пасадзіўшы яго на свайго асла, прывёз яго ў карчму і паклапаціўся пра яго. А на другі дзень, адыходзячы, дастаў 2 дынары, даў карчмару і сказаў яму: «Паклапаціся пра яго, і калі выдасі што болей, я, вярнуўшыся, аддам табе». Хто з гэтых 3, ты думаеш, стаўся бліжнім таму, які натрапіў на разбойнікаў? І ён сказаў: «Той, які злітваўся над ім». Тады Ісус сказаў яму: «Ідзі і ты рабі гэтак». Сённяшняе Евангелле пачынаецца з таго, што адзін законнік, знаўца Торы, выпрабоўвае Ісуса. Не шукае мудрасці, не хоча пакаяцца, навярнуцца, а менавіта выпрабоўвае. І выпрабоўваючы, задае важнае, правільнае пытанне: што мне рабіць, каб атрымаць жыццё вечнае? Господ Ісус, як заўсёды, не гуляе ў дыскусіі. Ён вяртае чалавека да яго ўласнага сэрца. Як ты чытаеш закон? Што там напісана? І законнік адказвае слушна: любі Бога ўсім сэрцам, ды любі бліжняга як самога сябе. Але правільны адказ яшчэ не азначае правільнае жыццё. Унутры законніка тут жа з'яўляецца патрэба сябе апраўдаць, таму ён працягвае: «А хто мой бліжні?» Ісус адказвае прыповесцю, гэта значыць алегорыяй. Чалавек спускаўся ўніз па дарозе. Іншымі словамі, ішоў уніз у небяспечны, нязручны, цёмны свет. І вось яго збілі, абрабавалі, кінулі паміраць. Гэта можа быць гісторыя любога з нас. Мы таксама часам апынаемся на зямлі, без сіл, з ранамі ўнутры. Далей святар бачыць і ідзе далей, пазбягае рызыкі, абірае бяспеку. Потым лявіт, царкоўны служка, таксама бачыць і таксама абыходзіць. Прыповесць вельмі рэалістычная. Ведаць закон яшчэ не азначае жыць ім. І калі ўжо здаецца, што ўсе праходзяць міма, з'яўляецца самаранін. Той, каго ў той час называлі чужынцам, нячыстым, непажаданым. Але менавіта ён здольны спачуваць. Ён прыблізіўся. Гэта важнае слова. Прыблізіўся значыць рызыкнуў. Рызыкнуў брудам, рызыкнуў часам, грашыма, бяспекай. Рызыкнуў уласнай рэпутацыяй. Ён даглядае параненага, перавязвае, кладзе на свайго асла, вядзе ў заезд. І потым кажа гаспадару: «Паклапаціся пра яго». Гэта любоў, якая ідзе значна далей за мінімум. Пасля гэтага Ісус мяняе пастаноўку пытання.
не «хто мой ближні», а «каму ты станеш ближнім». Бліжні – гэта не катэгорыя, не нейкі загадзя складзены спіс людзей, якіх трэба любіць. Бліжні – гэта мой выбар, мая здольнасць спыніцца, пабачыць, пашкадаваць, наблізіцца. Гэтая прыповесць не толькі пра добразычлівасць. Гэтая прыповесць пра богасыноўства. Бо ў самараніне мы пазнаём самога Хрыста, які не прайшоў міма чалавецтва, параненага грахом, але спусціўся, спыніўся, узяў наш боль і панёс нас да збаўлення. І калі ён кажа «ідзі і рабі гэтаксама», ён не патрабуе немагчымага. Ён запрашае нас на сваю дарогу. Дарогу спачування, набліжэння і канкрэтных учынкаў любові. Дарогу Божага Сына. Няхай гэтае слово натхніць нас сёння стаць бліжнім кожнаму, каго Бог паставіць на нашым жыццёвым шляху. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам грахи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не водь нас у спокусу, але збав нас от злога. Аминь. Боже, злітуйся над грешним, плач і єнк почуй. Мой проступок темный, страшный, Господи, даруй. Сам откинь усё благое, что до пекла гне. Грех мой бачу пред собою, мучить ён мяне. Пред тобой одиным тяжко согрешил. Ты ж по правде за провину кару наложил. Я уродился в беззаконии, ты в грехах узрос. Каб твою я волю исполнил, дай светло с небес. Окропи мяне изопом, змыв всякий бруд. Дай мне радость и веселость, голос Твой почуть. Сердца чистого, святого прагну от Тебе. Духа верного, живого обновил во мне. Не погребуй мной у гневе, моцы не позбав. Каб для ближних не в забаве шлях Твой показал. От вины моей кривавой вызволь сам меня. Каб Тебе язык мой славил навод у во сне. Не жадаешь Ты ахвяры, я б охотно дал. Хочу ласки и покоры в слове Ты сказал. Ты не гребуешь зломаной грешника душой. Дух спокойный, послухмяный